Даручэнне навесці жалезную дысцыпліну ад захаванасці пагалоўя да работы з кадрамі. Асаблівы акцэнт на будаўніцтве. Прафілакторыя, малочныя комплексы і траншеі павінны быць функцыянальнымі, тэхналагічнымі, пры гэтым таннымі. У нас сегодня действует более 500 молочно-товарных комплексов, 160 профилакториев мы планируем построить. Это порядка 23 тысяч телят мы должны разместить под крышу в хорошие условия, создать условия не только для содержания телят, но и создать хорошие условия для рабочего персонала. Асобна пра аднаўленне аграсервісаў. Па заданні прэзідэнта ў кожным раёне павінна быць база рамонту тэхнікі. Ад майстэрняў у гаспадарках да міжраённых цэнтраў буйных прадпрыемстваў, такіх як Мазыр-Тэхсервіс. Адсюль узмацненне кадравай работы, настаўніцтва, партнёрства з каледжамі і новая задача – навучаць кіраўнікоў для аграсервісаў праз школу маладога кіраўніка. Галоўны крытэрый для праграмы «Адзін раён, адзін праект» не маштаб, а эфектыўнасць. Асаблівая увага развіццю прыпяцкага палесся, меліярацыі і шэфскай дапамозе прамысловых прадпрыемстваў.